У грамадскіх месцах толькі ў масках і з захаваннем дыстанцыі. Гэткія нормы ад заўтра ўводзіць Міністэрства аховы здароўя Беларусі. Пра іншыя навіны я, Александр Пуціла, і мае калегі распавядзём вам у аб'ектыве. Добрый вечар. Стрэлы на беларуска-польскай мяжы. Пакуль стрэлы халастымі патронамі і выяўляем муляжы бомбаў. Спадзяюся, на гэтым яны і спыняцца. Зверства міліцыянтаў не забудзем, не даруем. Хотим добиться того, как выкликать их у следующие органы Польши, дать тлумачение. Силовики – закладники режиму. Каждый сотрудник сейчас боится не только за себя, который работает внутри системы, он также боится за свою семью. Кіраўніка дыпламатычнай місіі Беларусі ў Варшаве выклікалі ў МЗС Польшчы. Прычынай сталі чарговыя правакацыі на беларуска-польскай мяжы. Памежная ахова суседняй краіны паведаміла, што з беларускага боку у бок польскага патруля прагучалі стрэлы, імаверна халастымі патронамі. У выніку інцыдэнту ніхто не пацярпеў, але польскі бок заяўляе, што такіх правакацыяў робіцца ўсё болей. Падрабязнасці ў матэрыяле Владзіміра Старыковіча. Правакацыяў на мяжы ўсё больш. Днямі польскія памежнікі знайшлі на мяжы муляж выбуховага прыстасавання. Раней жа яны паведамлялі, што памежныя службы Лукашэнкі наводзяць на іх зброю. Цяпер дайшло і да стрэлаў. Польscy pogranicznicy po prostu nie dają się sprowokować. Польскія службы пакуль трымаюць сябе ў руках і не рэагуюць на правакацыі беларускага боку, таму што гэта можа яшчэ больш абвастрыць сітуацыю на мяжы. Калі будзе трэба, то мы адкажам. Але яшчэ раз падкрэслю, мы стараемся не напальваць сітуацыю. Пакуль мы чуем стрэлы халастымі патронамі і выяўляем муляжы бомбаў. Спадзяюся, на гэтым яны і спыняцца. Дзяржпамежкамітэт Беларусі, зрэшты, абвяргае заяву польскіх калегаў. Там заявілі, што за мінулыя сотні зброя не ўжывалася ні на адным участку мяжы. Між тым, пра страляніну з беларускага боку паведамілі і літоўскія памежнікі. З іхных словаў, каля Швянчонскага раёну Літвы былі чуваць 3 стрэлы. Праз гадзіну на гэтай жа тэрыторыі прагрымеў яшчэ адзін стрэл. У ноч на пятніцу з тэрыторыі Беларусі у бок Друскенецкага самакіравання Літвы былі выпушчаныя 7 сігнальных ракетаў. Ожидаемо, что это валюта сейчас для Лукашенки. Он якобы обостряет эту ситуацию и показывает, насколько он важен, контролирует ситуацию и так далее для Кремля. Это вопрос денег первым делом. Режиму Лукашенко хотелось бы сесть за столом переговоров, но я думаю, что он заблуждается, что такими действиями он имеет больше аргументов. Сёння таксама ў Люксембурзе адбылася сустрэча міністраў унутраных справаў Еўразвязу, дзе ў тым ліку абмяркоўвалі арганізацыю беларускім рэжымам шляхоў нелегальнай міграцыі ў краіны ЕС. З майго пункту гледжання гэта гібридная атака на Еўразвяз з боку Беларусі, з боку рэжыма Лукашэнкі. Толькі за апошнія сотні польская памежная служба спыніла больш за 500 спробаў нелегальнага мінання мяжы з боку Беларусі. З пачатку жніўня такіх спробаў зафіксавана каля 15 тысячаў. Владзімір Старыковіч, Белсат. З правамі беларусаў унутры краіны пагаршаецца. Лукашенко і ягоныя хаўруснікі ўся ж парушаюць міжнароднае заканадаўства. Беларускае пытанне гучала ў Радзе бяспекі ААН. Паралельна краіны захаду дапамагаюць рэпрэсаваным. Варшаўскае бюро «Копаць» і «Забароўскі» бясплатна дапаможа пакараць сілавікоў, адказных за гвалт і катаванне беларусаў, што доўжыцца больш як год. Працягне Юлія Цяльпук. Пацярпелыя ахвяры бязмежжа беларускіх сілавікоў могуць бясплатна атрымаць юрыдычную дапамогу высокага ўзроўню. Народнае антыкрызіснае ўпраўленне падпісала дамову з варшаўскаю прэстыжнаю адвакацкай канторай «Копец» і «Забароўскі» і перадала туды першыя 3 справы. Мы з іх дапамогу хотим выклікаць тых людзей, якія апазнаны, маюць дачыненне да гвалту на тэрыторыі Беларусі. Хотим добиться того, как выкликать их у следующие органы Польши, дать тлумачение. Ну, а коли яны адмовяцца прыязджаць, ну тады будзе падстава размаўляць ужо і пра міжнародны розыск, пра Інтэрпол. Гаворка пра так званую універсальную юрысдыкцыю. Прозвішчы беларусаў, справамі якіх ужо заняліся ў Варшаве, стануць вядомыя толькі пасля перадачы матэрыялаў у польскі суд.
Затрыманы летась 10 жніўня Менчук Валерый Саламазаў распавядае пра сваю справу яшчэ да разбіральніцтва. Ягоныя сведчанні нямецкім юрыстам перадалі прадстаўнікі тамтэйшай дыяспары. Меня просто остановили, окружили, скрутили, связали, избили, потом пытали. И сейчас на фоне событий, что появились видеозаписи, как пытают в колониях в России. Дело в том, что мне глава заводского РУВД Кислов Кирилл Станиславович обещал точно такую же пытку. Он мне сказал: я засуну тебе палку, я тебя посажу к зэкам в камеру, они тебя опустят. Еўрапарламент напярэдадні прыняў рэзалюцыю адносна Беларусі з двума заклікамі: тэрміновага прыняцця 5-га пакету санкцыяў супраць рэжыму, разгляду справы Беларусі ў міжнародным судзе ААН. Эстонія тэрмінова склікала нефармальную нараду. У Радзе бяспекі ААН прамаўлялі кіраўнікі і намеснікі міністраў замежных справаў Эстоніі, Латвіі, Літвы, а таксама палітолагі, кіраўнікі праваабарончых арганізацыяў. Наша платформа ў справе Беларусі была створаная для збору, кансалідацыі, захавання інфармацыі і доказаў грубых парушэнняў правоў чалавека, якія з'яўляюцца злачынствамі ў плашчыні міжнароднага права. Гэта паспрыяе крымінальным расследаванням і ў судовай галіне ў адпаведнасці з нормамі міжнароднага права. Спікеры падкрэслівалі, што усе віды рэпрэсіяў маюць арганізаваны характар. Пра гэта 6 кастрычніка вялося і ў Еўрапарламенце, пасля чаго прагучала прапанова паставіць спадара Лукашэнку перад міжнародным трыбуналам. Пра сістэмнасць рэпрэсіяў кажа і Валерый Саламазаў, справу якога сярод сотні падобных расследуе пракуратура ў Нямецчыне. Ейная мэта пакараць вінаватых і прызнаць Александра Лукашэнку тэрарыстам. Несмотря на то, что происходило в разных местах, с разными людьми в разное время, у всех примерно наблюдается похожий паттерн. Поэтому это признак централизованного управления, централизованного насилия. И, конечно, это будут рассматривать как централизованное насилие против своего народа. Таго ж на міжнародным узроўні дамагаецца народнае антыкрызіснае ўпраўленне. Офіс Ціханаўскай просіць прызнаць рэжым нелегітымным і злачынным. Спадзеў прыхільнікаў пераменаў на тое, што крок наперад зроблены, а таксама, што да расследавання справаў гвалту ў Беларусі далучацца чарговыя заходнія краіны. Юлія Цяльпук, Белсат. Нобелевскую премию миру за 2021 год сёння атрымалі журналісты. Гэта галоўны рэдактар расійскай новай газеты Дмітрый Муратаў і кіраўніца сайту Раплер Марыя Рэса з Філіпінаў. Паводле камітэту ўзнагарода прысуджаная за высілкі ў абароне свабоды слова, якая ёсць умоваю для дэмакратыі і захавання міру. Сёлетняя прэмія праз беларускую прызму ў матэрыяле Валеры Руселіка. Іхная адважная праца выклікала гнеў у кіраўнікоў Філіпінаў ды Расіі і адначасова знайшла водгук у сэрцах тых, каму блізкія ідэалы свабодаў і правоў чалавека. Норвежский Нобелевский комитет постановил уручить Нобелевскую премию миру за 2021 год Марии Рэсе и Дмитрию Муратову за их намаганні у обороне свободы выказывания меркаванняў, якія ёсць неабходнай умовою дэмакратыі і трывалага міру. Хто ж яны сёлетнія лаўрэаты Нобелевскай прэміі міру? Журналістка і кіраўніца выдання «Раплер» Марыя Рэса, вядомая найпершая дзякуючы сваім расследаванням злачынстваў прэзідэнта Філіпінаў Радрыгу Дутэртэ. Дмітрый Муратаў, галоўны рэдактар гэтак нелюбімай Владзімірам Пуцінам расійскай новай газеты. На маю думку, гэта толькі паказвае, што камітэт Нобелеўскай прэміі міру зразумеў, што свет без фактаў азначае свет без праўды і даверу. І калі ў вас няма нічога з гэтага, вы, напэўна, не зможаце перамагчы ані каронавірус, ані змяненняў клімату. Если бы я был в Нобелевском комитете мира, я бы проголосовал за того человека, на которого ставили букмекеры. Но я считаю, что у этого человека еще все впереди, имея в виду Алексея Навального. Уважліва сачылі за сённяшняй цырымоніяй у нарвежскай сталіцы і беларусы. І не дзіва, сёлета сярод намінантаў на прэмію былі і нашыя суайчынніцы Святлана Ціханаўская, Вераніка Цапкала і Марыя Калеснікава, а таксама Святлана Ціханаўская адзінаасобна. Лідарка дэмакратычнай Беларусі пры гэтым уваходзіла ў лік найбольш імаверных прэтэндэнтаў на ўзнагароду. Я рада, что Нобелевскую премию получили журналисты. На самом деле журналисты, которые борются за свободу слова в разных странах. И я уверена, что каждый журналист Беларуси, который сейчас и был на передовой, сейчас на передовой, также заслужит эту премию. Потому что
Сейчас Беларусь считается самой небезопасной страной для журналистики, независимой, свободной. И то есть эта премия, она отражает проблему многих стран, в том числе белорусской. Што б азначала прэмія Нобеля для ўсіх нас, беларусаў, калі б яе ўсё-ткі атрымала Святлана Ціханаўская? Белсад запытаў у лідара польскай салідарнасці і таксама нобелеўскага лаўрэата Леха Валенсы. Труднейшие методы валки. Гэта азначае найцяжэйшыя метады змагання, бо ўзнагарода Нобеля выдаецца за дасягненне, але часам і каб працягнуць гэтае змаганне, з'яднаць дасягненні з працягам. Спадарня Ціханаўская не мае гэтых дасягненняў, бо папросту не магла іх мець, але другі чыннік актуальны – заахвочваць да мірных, яшчэ раз паўтару, метадаў змагання незалежна ад цяжкасцяў. З гэтага гледзяшча нобелеўская прэмія прыдалася бы Беларусі і спадарні Ціханаўскай таксама. Задаем тое ж пытанне і самой Святлане Ціханаўскай. Конечно, мы были бы рады, это повысило бы интерес к Беларуси как к стране, к нарушениям прав человека, к политзаключенным, к тому, что люди, как много людей сейчас страдают только за то, что хотят изменить нашу страну к лучшему, но получение либо не получение премии, оно по большому счету не влияет на нашу борьбу, кроме как поднятия интереса, потому что это ежедневный тяжелый труд. И мы двигаемся дальше к своей цели. Будут еще награды. Дарэчы, беларускі след можна знайсці і ў сёлетніх нобелеўскіх лаўрэатаў. І Марыя Рэса, і Дмітрый Муратаў горача падтрымлівалі беларускія пратэсты супраць узурпацыі ўлады ў краіне ад самага іх пачатку. Галоўны рэдактар «Новай газеты» быў таксама і адным з падпісантаў адкрытага ліста супраць гвалту ды рэпрэсіяў у Беларусі і ў падтрыманні беларускай грамадзянскай супольнасці. Валер Руселік, Белсад. Паводле інфармацыі нашай Нівы, у СІЗА КДБ знаходзіцца былы інспектар аддзелу спецыяльнай падрыхтоўкі менскага МАПу Эдуард Пестрак, якога затрымалі нібыта за акт тэрарызму. А Байпол апублікаваў новы зліў, з якога вынікае, што ў згуртаванасць шэрагаў сілавікоў не вераць і самі сілавікі. Падрабязней Ірына Дарафійчук. Ты не считал, вон на Байполе выложили сегодня? Лесня, кожны другі міліцыян гатовы пастаўляць інфармацыю Байпол. Гэткая думка паводле новага зліву арганізацыі былых сілавікоў гучыць у размове двух кіраўнікоў аддзелу Міністэрства ўнутраных справаў. А что тут, смотрю, вот Ник и Майк опять выложили запись с Алми? Ну, выложили, блядь. Не знаешь таких пиздоболов? Один был в ноне, другой в губопе, блядь. Предатели, блядь. Я тебе скажу, таких еще, блядь, знаешь сколько в милиции, блядь? Хуй кто найдет, блядь. Сейчас каждый второй, блядь, это ж мы с тобой старые боевые офицеры. Доля праўды ў гэтай размове вялікая, лічыць удзельнік Байпол Мацвей Курэйчык, бо цяпер сістэма пачынае жэрці самая сябе. Можем заметить, что то же самое Главное управление собственной безопасности прослушивает практически каждого начальника, старается затронуть в прослушке как можно больше сотрудников различных силовых ведомств. И каждый сотрудник теперь не может быть уверен в том, что впоследствии эта прослушка не сыграет против него. Ребята, спасибо вам! Вы красавцы! На сілавыя структуры Лукашенко зрабіў ставку пасля выбараў і па-ранейшаму можа на іх абапірацца, лічыць аглядальнік Віталь Цыганкоў. У Беларусі аўтарытарная сістэма і сілавікі пасля доўгагадовай такой негатыўнай селекцыі яны нават не задумваюцца, не памышляюць аб нейкім перавароце, не памышляюць аб нейкім павелічэнні сваёй палітычнай ролі. Яны проста тупа выконваюць загады найвышэйшага палітычнага кіраўніцтва, прыватнасці аднаго чалавека і не задумваюцца пра нейкую сваю асаблівую ролю. Працаўнікі сілавых структураў застаюцца ў Беларусі ў прывілеяваным стане. У іх вышэйшыя заробкі, больш ранняя пенсія, набыцці і пабудаваць жытло для іх значна прасцей, чымся іншым грамадзянам, але адначасова гэта і звязвае ім рукі. Каждый сотрудник сейчас боится не только за себя, который работает внутри системы, он также боится за свою семью. Возможно, у него есть какие-то кредиты, кредит, например, на жилье. Также, если это сотрудник довольно молодой, который недавно выпустился из Академии МВД, к примеру, ему необходимо будет выплачивать большие суммы за обучение в Академии. В связи с этим каждый боится просто, что ему негде будет работать. Милиция с народом!
Супраць тых, хто спрабуе прынамсі выказацца супраць сістэмы, дзеюць жорстка. Помста сілавікам, яна нават больш жорсткая, чым помста звычайным удзельнікам акцыяў пратэста, калі мы бачым, што сілавікоў хапалі нават не тых, хто удзельнічаў в акцыях, а тых проста, хто заявіў, што ён сыходзіць, ці заявіў пра нейкую незгоду. Рэакцыя была дастаткова жорсткай, і мы бачым дзесяткі прыкладаў, як людзей хапалі і не выпускалі на суткі крымінальныя справы, калі нават яны не удзельнічалі ў адкрытых акцыях. Сёння ж суддзя цэнтральнага раёну Менску Дмітрый Карсюк за ўдзел у 2 маршах пакараў былога следчага палітвязня Егора Вяршыніна 2 гадамі калоніі. Ірына Дарафійчук, Усевалад Шлыков, Белсат. Вярхоўны суд зліквідаваў грамадскую арганізацыю «Гавары праўду». Пастанова апеляцыйнаму абскарджанню і апратэставанню не падлягае і набывае моц з моманту яе абвяшчэння. Кіраўнік арганізацыі Андрэй Дзмітраў яшчэ перад судовымі паседжаннямі напісаў, што каманда будзе захаваная і працягне сваю дзейнасць. «Гавары праўду» на кожных прэзідэнцкіх выбарах выстаўляла свайго кандыдата. У 2010 годзе паэта Владзіміра Някляева, у 2015 Таццяну Караткевіч, летась Андрэя Дзмітрыева. Суд Фрунзенскага раёну Менску прысудзіў Святлане Барановскай 3 гады хатняй хіміі за абразу прадстаўнікоў АМАПу у тэлеграм-канале «Карнікі Беларусі». Жанчына побачила фотаздымак з сілавікамі і назвала іх мерзотнікамі, чым, оказывается, закранула годнасць і прынізіла аўтарытэт ажно 9 сілавікоў. У дадатак жанчына павінна сплаціць 6 000 рублёў гэтак званым пацярпелым. Усё часцей суды разглядаюць справы пра публікацыі ў інтэрнэт-прасторы. Марыля Дакуцька. Вітаю. Да маёй свякрові прыйшлі з ператрусам за каментар сына пра здарэнне на Якубоўскага. Не знайшоўшы сына, вынялі ўласную тэхніку сваячкі. Цяпер мы вельмі перажываем за яе. Гэткія паведамленні дасылаюць Белсату гледачы. І турбавацца ёй за што? Паводле міністра ўнутраных справаў Івана Кубракова за публікацыі ў сацыяльных сетках паводле гэтак званай справы Зельцара затрыманыя каля 200 чалавек. Усе яны ў турмах, заведзеныя крымінальныя справы. Ідзе следства, высвятляюцца ўсё новыя асобы. Затрыманні адбываюцца не толькі за каментары ў сувязі са смярцямі Андрэя Зельцара і Дмітрыя Федусюка, але і за публікацыі ў тэлеграм-каналах і нават суседскіх чатах. Потым гэтак званыя сілавікі записываюць вось такія пакаяльныя відэа. Я раскаиваюсь и полностью признаю свою вину. Я не должна была оскорблять должностные лица и должна была учитывать то, что Телеграм не анонимен. Узятых пад варту найчасцей вінавацяць у злачынствах паводле 2 крымінальных артыкулаў: 369 абраза прадстаўніка ўлады і 130 распальвання сацыяльнай варожасці. Нема такой судовай практыкі, няма магчымасці сапраўды весці дэбаты пра межы гэтай законнасці ў суде. Таму, на жаль, зараз трэба чакаць таго, што любы ваш каментар, калі будзе такая мэта, павялічыць колькасці статыстыку людзей, якія атрымалі гэтыя адміністратыўныя ці крымінальныя прысуды, можа быць успрыняты супраць вас. Дзеля таго, каб не патрапіць пад пераслед, адмыслоўцы ў галіне бяспекі раяць не толькі перагледзець свае паводзіны ў інтэрнэт-прасторы, гісторыі допісаў і паведамленняў, але і наладкі прыладаў. Во всех устройствах есть возможность полностью зашифровать эти устройства, и в айфонах, и в андроидах, соответственно, базовые настройки. Дальше у нас есть возможность включить пароль на отдельные приложения, если мы говорим про мобильные телефоны. Найважнейшае правіла, якое варта засвоіць, не прывязваць свае сацыяльныя сеткі да беларускай сім-карты і не захоўваць нават прыватнага ліставання. Таму найлепей карыстацца месенджерамі, якія дазваляюць аўтаматычна выдаляць паведамленні, як Telegram і Сігнал. Марыля Дакуцька, Белсат. Новы акадэмічны год у Еўрапейскім гуманітарным універсітэце, што ў Вільні, распачаўся урачыста. Сярод удзельнікаў цырымоніі рэктар, прафесары, прадстаўнікі літоўскага ўраду, чальцы дыпламатычнага корпусу. В этом году мы приняли порядка на 57% больше, чем в прошлом году, и мы все понимаем, с чем это связано. Это связано, конечно, с теми событиями, которые происходят в Беларуси в том числе. Студенты поступают в ЕГУ, потому что они стремятся к европейскому образованию, стремятся к независимой академической атмосфере, в которой они смогут получать профессиональное академическое образование.
Сёлета ЕГУ прыняў больш за 270 замежных студэнтаў, сярод іх 87% беларусы. У гэтым годзе стварылі 2 новыя праграмы па інфармацыйных тэхналогіях і па гендерных даследаваннях. Плюс да таго, упершыню запусцілі праграму па акцёрскім майстэрстве. Выпускнікі ЕГУ працаўладкоўваюцца ў розных краінах свету, некаторыя з іх вяртаюцца ў Беларусь, каб скарыстаць свае веды на радзіме. Выданне «Аб'ектыву» заканчивается. Наперадзе праграма Змітра Міцкевіча без акрэдытацыі, а ў ёй, сярод іншага, ці знікне ў Беларусі брэнд «Камсамольская праўда» назаўсёды. А таксама, якім чынам Лукашенко хоча выкарыстаць мігрантаў. Я ж з вами развітваюся. До новых сустрэчаў у эфіры.